Тэрыторыя ў 4 гектары, трыбуны для каля тысячы балельшчыкаў і футбольнае поле з самым сучасным штучным пакрыццём. Менавіта так выглядае новы стадыён у Івацэвічах. На тое, каб пабудаваць яго з нуля, спатрэбілася 3 300 000 рублёў, выдаткаваных з раённага і абласнога бюджэтаў. Сложно переоценить здоровье нации, тех здоровых детей, которых мы воспитанием, которые потом придут и будут, скажем так, продолжать это дело. Поэтому сегодня очень радостно, что такой объект появился в городе Ивацевичи и в Брестской области. Планируется еще реконструкция стадиона в Пружанах, в Каменце, то есть эта работа продолжается. Брэстчына лічыцца адным з самых спартыўных рэгіёнаў рэспублікі. А Івацэвічы вядомы тым, што тут выгадавана нямала футбольных і легкаатлетычных зорак. Таму вельмі сімвалічным на адкрыцці стадыёна стала шэсце падрастаючай спартыўнай змены. Спартсменаў і гараджан павіншаваў і першы намеснік старшыні аблвыканкама Васіль Токар. Желаю успехов подрастающему поколению, спортсменам, учащимся школ. Для мясцовых жыхароў, юных спартсменаў і асабліва для футбольнага клуба Івацэвічы стадыён стаў сапраўды доўгачаканым падарункам. Цяпер тут можна будзе праводзіць матчы абласнога і нават рэспубліканскага ўзроўню. Очень-очень-очень для нас запоминающий этот момент. Это для города будет толчок к развитию футбола. Значит, мы тренировались в, скажем так, неприемлемых условиях на стадион «Юность», «Старичок». То есть там поле очень качковатое, проводить полноценный тренировочный процесс не позволяло. Но вместе с тем у нас очень достойная выросла плеяда игроков. В футбол я играю достаточно давно, уже шестой год. И стадион мне тут очень нравится. Я думаю, что этот стадион поможет нам всем начать играть гораздо лучше и достигать новых высот. С вводом в эксплуатацию нового стадиона надеемся заявиться в следующем году во вторую лигу, чтобы детки, которые подрастали, не распылялись где-то по Беларуси, а была передача в команду второй лиги. Больш за ўсё радасці выклікае футбалістаў сучаснае штучнае пакрыццё поля. Яго кошт больш за 220 тысяч рублёў, але яго перавагі ў параўнанні з натуральным відавочны. В связи с тем, что искусственное поле обслуживать необходимо реже, намного реже, чем естественное, и загрузить его позволяет практически на 100% весь световой день, круглый год. Из-за этого приняли решение все-таки построить с искусственным покрытием. Выиграла тендер фирма белорусская, поставили нам ковер. Ковер, в принципе, неплохое, качество хорошее, уже оценили после нескольких тренировок наши футболисты местные. То есть это то, что они ждали, это такая радость для них. То есть, ну, они действительно, видно в глазах искры, они хотят работать, хотят играть, хотят выигрывать. Адразу пасля ўрачыстасцяў на стадыёне пачаўся паўфінальны матч Кубка рэгіёну Беларусі сярод аматарскіх каманд. Першым новае пакрыццё ацанілі мясцовая каманда і каманда з Валкавыска. Ёсць чым заняцца на стадыёне і прыхільнікам іншых відаў спорту. Тут ёсць умовы для заняткаў лёгкай атлетыкай, пляжным валейболам, міні-футболам і баскетболам, а таксама папулярным сёння воркаутам. Усталяваны і антывандальныя трэнажоры. Здорово, что здесь открыли такие тренажеры. Сюда можно приходить и заниматься с друзьями. Площадка нравится. Можно будет с друзьями поиграть в футбол, волейбол, баскетбол. Зусім недалёка тут ужо працуе лядовы палац і басейн. Закрыццём стадыёна завяршылася стварэнне спартыўнага кластара ў Івацэвічах, які атрымаўся сапраўды сучасным і шматфункцыянальным. Алена Ракуць, Тацяна Ігнатавец, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».